Швейная машинка і манекены для распрацоўкі новай калекцыі адзення. Зараз Нікіта Вядзернікаў атрымоўвае адукацыю закройшчыка краўца швеі. Але яшчэ зусім нядаўна быў студэнтам універсітэта, дзе 3 гады вучыўся на архітэктара. Але ў адзін момант забраў дакументы і паступіў у каледж. С раннего возраста я занимался декоративно-прикладным искусством. Я учился и валять шерсти, и керамика, в принципе, что впоследствии отразилось в самой коллекции. На вясновым паўфінале папулярнага фэшн-конкурса «Млын моды» калекцыю Нікіты ацанілі брэсцкія сталічныя дызайнеры. Тады ён прайшоў у фінал жаночай калекцыі «Дываны з куфару». Як вынік, 3-е месца ў намінацыі «Школа моды». Вядома, этнічны стыль мадэляў Нікіты не пакінуў абыякавым і журы. С уклоном в белорусскую стилистику, с применением орнаментики, с применением определенных традиционных техник. Допустим, например, все пуговицы в изделиях, фурнитура была выполнена из керамики, вышивка была по мотивам белорусских орнаментов. Тот же самый одно из изделий, пуховик, был нанесено трафаретным способом принт. Это было заимствовано из учебника по культурологии. Это белорусская роза, которая, в принципе, всей нитью проходит через коллекцию, ее можно отследить и в каких-то моментах принта, и в вышивке. Творчы кіраўнік Нікіты Ліна Омесь. Менавіта яна ўжо на працягу некалькіх гадоў дапамагае адкрываць таленты сваім навучэнцам у вядомым фэшн-конкурсе. Увасабленне ў жыццё творчых задумак Нікіты, у тым ліку заслуга Лины Алексеевны. С Никитой мне повезло, конечно, я не ожидала, я очень счастлива была, что мой Никита занял 3-е место. А для колледжа, для меня это, как говорится, большое достижение. Сколько лет мы боролись, сколько лет мы участвовали, соревновались, но и этот раз нам повезло. Калекцыю Нікіты Вядзернікава ацанілі эксперты з Масквы. Сярод усіх удзельнікаў «Млына моды» адабралі 2 калекцыі дызайнераў, якіх запрасілі на вядомы конкурс «Рускі сілуэт». Сярод іх калекцыя Нікіты Вядзернікава. Хто ведае, мажліва, менавіта гэты малады брастаўчанін стане вядомым мадэльерам, які будзе пакараць сусветныя подыумы.